мамы, дядулі і бабулі, выпускники, Дошкольного центра развития дитяти агрогородка Пареча сардечно вітаємо усіх удільників сьогоднішньої наради. Добрий день! Мы ганарымся тым, што нашим дзецям пашанцавала выхоўвацца ва ўстанове, дзе працуе таленавіты, творчы, самаадданы калектыў. Я люблю наведывать свой центр и группу. Мне цікаво разом з захователями и сябрами. У нас новая мебля, цацки, песочник. Мы тут учимся, гуляем, отпочиваем и подрастаем на радость батькам. Рихтуемся до поступления в школу. Вялікі дзякуй за працу і добрае сэрца кожнаму з нашага цэнтра. А ў сумеснай узаемадзейнасці з вами, шановныя бацькі, отделом адукации, спорту и туризму, нашымі мясцовымі ўладамі спонсорами, і іншымі арганізацыямі мы змаглі стать пераможцами конкурсу «Беспечное детинство», падрыхтаваць паўфіналіста конкурсу «Настаўнік года» ў намінацыі «Выхаватель дашкольнай адукацыі» Зінкевіч Ірыну Тадеўшаўну. умацаваць матэрыяльна-тэхнічную базу больше на 200 миллионов рублёў з улікам спонсорскай дапамогі, Гродзенскі мясакамбінат і добраахвотным удзелам бацькоў. У год гасціннасці запрасіць у наш цэнтр маладых спецыялістаў, загадчыкаў дашкольных устаноў Гродзенскага раёна, творчую групу загадчыкаў дашкольных цэнтраў развіцця дзіцяці Гродзенскай вобласці і арганізаваць для гасцей розныя формы ўзаемадзеяння. Расказаць аб сабе на сайце адукацыі і сродках масавай інфармацыі. Дапамагчы нашым выхаванцам авалодаць асновамі габеленапляцення і іншымі формамі ручной творчасці. І як вынік, Першае месца па паказчыках раённага рэйтынгу. І ўсё гэта здзейснена пад кіраўніцтвам загадчыцы нашай установы з 15-гадовым стажам, лепшаму педагагічнаму работніку раёна ў аглядзе за 2009 год. Члену Республиканского совета загадчиков Ляхазе Ивановны Тимофеевой сустракаем. А зараз я усіх вітаю і свой розповідь починаю об тим, як у дошкольному центрі любого нашого Пареча живем, растем, отпочиваем, працуем, об здоров'ї дбаем. Спочатку говорка пойде об тим, які цудовний у нас колектив. Працуем день за днем старанно, усё выконваем по плану. Заняткі, гульні і вандроўкі рыхтуе кожны спрыт, налоўка. І нестандартным падыходам все валодалі, каб потым з дзеткамі творча працаваць, здзіўляць і моцна захапляць. Мы вучым вершыкі, спяваем, у гульні розныя гуляем. Ах, як жа светяцца іх вочкі, калі на ранішніку госці. Да нас прыходзяць все бацькі. Яны найлепшыя сябры нашага цэнтра развіцця, бо разам мы адна сям'я. Мы в нашем центре цікаво живем, родные мясціны, свой край познаем, его историю, мову, культуру, читаем розную литературу. Любим на наши пляцоўкі ходить, их прибирать и кветки садить. Ведаем, гэта добрая справа, вельмі патрэбная и цікавая, бо праца и здаровы лад жыцця толькі на карысць дзіцячага развіцця. Пра гэта мы разам з бацькамі размову вядзём на трэнінгах, і таму яны да нас ахвотна ідуць, свае ідэі і прапановы нясуць. Мы разам робім важныя высновы, бо ўзаемадзейнасць нашай працы аснова. Мы вельмі рады, што наша прызванне працы з дзяцьмі бацькамі прызнана. Гэта дае нам штуршок у працы. Мы любім дзяцей і маем рацыю казаць пра гэта з гонарам, смела. Калі б мы нават і захацелі змяніць прафесію на другую, нідзе болей не знайшлі б такую. Мы любим свой центр, и детей, и коллег, и лічым, что кожны з нас счастливый человек. Кто дороже нам любых богатств на свете? Наши дети. Кто они такие, эти наши дети? Наши дети. Кто они за счастье, что мы все в ответе? Наши дети.
Наши дети, маленькие люди на большой планете. Наши дети, наши дети. Что они за счастье, чем мы все в ответе. Наши дети, маленькие люди на большой планете. Наши дети, да! Ваши аплодисменты нашим